разважанняў над мукаю Пана будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад несправядлівага прысуду ажно да ўкаранавання цернем. Гэтыя раны і знявагі ахвяруем Пану, просячы спакою для нашай айчыны, згоды паміж народамі, а для нас саміх прабачэння грахоў, паратунку ад зямных няшчасцяў, а асабліва ад пажару, голаду, вайны і заразы. За
заслужив я ласки сутяшення, бо вельми довго от Тебе ховався. Ти мою Єсу побуджав сумлінні, я у своїй тімрі мовчки заставався. Ти мені насустрач першим вийшов, Пані, ти мене кликав, на свій шлях прийшов, а я не вийшов к Тобі на спотканні. Ти ж свою ласку дать мне был готовый. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, интенциях этой святой мши молимся за души терпячие очистцы. Так само подякуем Богу за все отрыманные ласки и просим благословления, даров Духа Святого, опеки Найсвятейшей Панны Марии, заступництва слуги Божьего Отца Фабияна для Илоны з нагоди її 18-годдя. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту Найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, моя вина. Найсвятейшую заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты наказал нам слухать Твоего милованного Сына. Оживляй, просим, нашу веру Твоим словом, кабы, очистивши зрок духовный, мы могли тешиться с узиранием Твоей славы. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живей володарец у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги Буття. У тыя дні Бог вывеў Абрагама вонкі і сказаў яму: «Паглядзі на неба і палічы зоркі, калі ты зможаш палічыць іх». І сказаў яму: «Такім вялікім будзе тваё патомства». Абрам паверыў Пану, і ён залічыў яму гэта як праведнасць. І сказаў яму: «Я Пан, які вывеў цябе з Ура Халдэйскага, каб даць цябе зямлю гэтую на ўладанне». Ён сказаў: «Пане Божа, як я пазнаю, што буду спадкаемцам яе?» Пан адказаў яму: «Вазьмі для мяне трохгадовую ялавіцу, трохгадовую казу, трохгадового барана, галубку і маладога голуба». Ён узяў для яго ўсё гэта і рассек іх папалам, і паклаў адну частку насупраць другой. Толькі птушак не рассек, і пачалі злятацца да мяса драпежныя птушкі, але Абрам адганяў іх. Як заходзіла сонца, моцны сон апанаваў Абрама, і вось ахапіў яго жах і вялікая цемра.
Калі зайшло сонца, настала глыбокая цемра, і вось дым, быццам з печы, і полымя агню прайшлі паміж рассечанымі жывёламі. У той дзень заключыў пан запавет Абрамам, сказаўшы: «Патомству твайму даю гэтую зямлю ад ракі егіпецкай ажно да вялікай ракі, ракі Еўфрат». Гэта слова Божие. Светло и мое избавление. Он мое светло и мое избавление. Он мое светло и мое избавление. Кого ж мне бояться? Онакого життя моего. Мне полохаться, Он мое светло и мое избавление. Почуй, Пане, голос мой, коли я кличу, змилуйся надо мною и откажи мне. Ради Тебе каже мое серце, шукать яго. Он мое светло и мое избавление. Буду шукать Твоего обличия, Пане, не ховать меня своего твору. Слуги своего не откидаю в гневе. Ты моя допомога, не откидай меня. Он мое светло и мое избавление. Верю, что бачу добрыню Пана в Україні живих. Сподівайся на Пана, будь мужним, нехай мацується серце твоє, сподівайся на Пана. Он мое светло и мое избавление. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянаў. Наследуйте мяне, браты, і глядзіце на тых, хто паступае паводле ўзору, які маеце ў нас. Бо многія, пра каго часта казаў вам, а цяпер нават з плачам кажу, паступаюць, як ворагі крыжа Христовага. Іх не канец пагібель, іх не Бог чэрава, і слава іх у сораме іхнім. Яны думаюць пра зямное. А наша айчына знаходзіцца ў нябёсах, адкуль мы чакаем ізбаўцу, Пана Езуса Христа, які пераменіць наша прыніжанае цела у падабенства свайго праслаўленага цела, праз дзеянне моцы, якой ён можа падпарадкоўваць сабе ўсё. Таму, мае браты ўмілаваныя, па якіх сумую, радасць і вянец мой, так трывайце ў Пану. Гэта Слова Божае. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божие. З облака світлого почуся голос Зайця. Это Сын мой милованный, Яго слухайте. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час Езус узяў з сабою Петра, Яна і Якуба і ўзышоў на гару помолиться.
Калі ён маліўся, выгляд твару ягонага перамяніўся, і вопратка ягоная стала бліскучай белай. І вось два мужы размаўлялі з ім, а былі гэта Маісей і Ілья. Яны з'явіліся ў славе і казалі пра ягоны адыход і як ён павінен здзейсніць у Єрусаліме. Пётр і тыя, хто быў разам з ім, былі змораныя сном. Калі ж абудзіліся, убачылі славу яго і двух мужоў, якія стаялі разам з ім. А калі яны адыходзілі адтуль, Пётр сказаў Езусу: «Настаўнік, добра нам тут быць. Паставім 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Маісея і адзін для Ільі». Не ведаў ён, што казаў. Калі гаварыў гэта, з'явілася воблака і агарнула іх. І спалохаліся яны, калі ўвайшлі ў воблака. А з воблака пачуўся голас, які казаў: «Гэта сын мой выбраны, яго слухайце». І калі гучаў гэты голас, Езус апынуўся адзін. І маўчалі яны, і ў тыя дні нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі. Гэта слова Пана. Сідайце, калі ласка. Галоўная ідэя Слова Божага на сённяшні дзень, нават некалькі такіх галоўных ідэй. Першае, асноўнае, што Христос нейкім чынам паказаў сваім вучням, хто ж ён ёсць сапраўды, бо наступіў такі час, калі трэба было прыадкрыць заслону, можам так сказаць, хто ж такі Езус. Але з гэтым прыадкрыццём заслоны існяла яшчэ адна вялікая таямніца, бо разважалі Маісей і Ілья з Езусам пра яго адыход і які ён павінен здзейсніць у Єрусаліме, то есть пра муку, пра тое, што будзе з Езусам Христом у Єрусаліме, што станецца. І як бы слава Езуса Христа паказвана, але ідзе размова пра муку. То есть да гэтай славы Христос прыходзіць праз цярпенне, праз смерць. І гэта як бы сведчанне для нас, што мы да славы ідзём. Гэта сведчанне, можа, дае нам лепей, глыбей разумець нашае штодзённае жыцця, нашыя змаганні са злом, нашыя змаганні за тое, каб мы былі добрыя, нашыя змаганні за жыццё. Усё гэтыя змаганні вядуць нас да пэўнай мэты. І гэтую мэту паказвае Христос. Але сёння таксама вельмі цікава паказаны не толькі сэнс жыцця чалавека, але для нас, для вернікаў, касцёл, храм Божы паказаны. Бачым апосталы, якія прыйшлі, і Дух Святы, які атуляе праз воблака. Так само, як у касцёл мы заходзім, і Дух Святы атуляе нас праз воблака, якое ёсць Божую ласку, якая прысутнічае заўсёды ў кожным храме. Праз тое, што Езус Христос таксама прысутны, і голас нябеснага Айца, які заўсёды нас натхняе і гаворыць: яго слухайце. Слухайце, што ён будзе вам гаварыць сёння ў святым Евангелі. Слухайце, што ён вам будзе гаварыць праз іншыя пісанні, праз чытанне Слова Божага. Мы слухаем Езуса Христа, бо у рэчаіснасці, калі мы хочам тлумачыць храм, бо касцёл, храм сімвалізуе заўсёды валадарства нябеснае, дзе прысутнічае Езус Христос, дзе прысутнічае Найсвяцейшая Панна Марія і святыя ва ўсіх абразах, і ласка Божая, кажуць. Тут у нейкім сэнсе таксама паказана з'ява касцёла, з'ява храма, што нас натхняе, каб мы наведвалі. Бо многія з людзей гавораць: ну добра, мы дома можам маліцца. Але мы тоже дома можам маліцца, яднацца з Богам у нашай малітве, дарагія браты і сёстры, але асаблівая прысутнасць заўсёды ёсць у Божым храме. Нездарма таксама Бог загадаў будаваць храм у Єрусаліме. Нездарма таксама
першыя хрысціяне стараліся вось гэты наказ Божы заўсёды выканаць, каб быў храм Божы, дзе чалавек прыходзіў, дзе акунаўся ў асаблівую прысутнасць Божую, у Божую ласку. Дарагія браты і сёстры, у гэта ва ўсё нас акунае вера. Вера ў Езуса Хрыста. Бо гэта асноўны сцержань нашай веры, Христос. Калі мы гэта не ўсвядомліваем, мы можам заблудзіцца. Мы можам пайсці ў той ці іншы бок і будзем пераконаць сабе, і кажуць, не спавядаючы веру ў Хрыста, што заўсёды Христос з намі, і там добра, і Бог адзін. Сёння чалавек сабе апраўдвае розным спосабам, каб не прыйсці ў храм, каб не з'яднацца з Езусам Христом, асабліва у найсвяцейшым сакраменце. Але чаму каля Езуса Христа аб'явіўся Маісей і Ілья, дарагія браты і сёстры? Гэта вельмі важна знаць. Гэта правадаўца і прарок, адзін з вялікіх прарокаў Старога Запавету. І яны, калі апавядалі, расказвалі, размаўлялі праз муку Езуса Христа, якая павінна была здзейсніцца ў Іерусаліме, яны гаварылі пра тое, што увесь закон, усе прарокі схіляюць сваю ўвагу да гэтага факта, да таго, што павінна здзейсніцца ў Іерусаліме. І пасля гэтага факта ідзе праслаўленне Езуса, і далей Езус стаіць у сваім, як напісана, бліскуча белай вопратцы, у той вялікай хвале, якой ён знаходзіцца. Вось, гэтаму, як бы ўсё прадказаў, увесь закон прадказвалі, што гэта Месія, што гэта Езус Христос, што гэта той, які прыходзіць, каб нас збавіць. А за прарокамі і за Маісеем гэта сведчыць таксама голас, аб гэтым сведчыць голас нябеснага Айца. Бачым далей, вучні спалохаліся, таксама спалохаліся, як ім паверыць ва ўсё гэта, бо гэта сапраўды вельмі цяжка. Таксама, калі мы чытаем кнігу быцця, бачым такое цікавае апавяданне пра запавет, пра то, як Бог заключыў запавет з Абрагамам, з верным Богу Абрагамам. Ён заключыў запавет, ён даў яму, магчыма, ён наказаў яму здзейсніць нейкі акт хвалы Божай, каб Бога праславіць, каб пацвердзіць гэты запавет. Бачым, каб пацвердзіць гэты запавет, Абрагам збудаваў алтар. Ён не разлажыў гэтых жывёлін на зямлі проста так і чакаў, што вось хвала Божая сыдзе. Але быў збудаваны алтар. Таксама, як у кожнай святыні, ёсць алтар запавету, дзе складаецца найсвяцейшая ахвяра, якая становіцца целам і крывёю Хрыста. Таксама бачым гэты алтар, дзе былі зложаны на алтару жывёліны. Бачым таксама Бог праз страх, Абрагам праз страх, праз вось такое вусцішча, якое надышло да яго, праз такую сітуацыю, калі Бог аб'явіўся ў вогненных язычках, якія спажылі, якія, можам сказаць, якія спалілі вось гэтую ахвяру, прынялі гэтую ахвяру, што гэтая ахвяра была Богу прыемнай. Нездарма, вось бачым так, бо учыніў усё. І мы чынім гэта згодна з тымі наказамі Бога, і бачым, Абрагам узмацніўся ў веры, што вось наступіў гэты запавет. Таксама і тут Бог заключае новы запавет праз свайго Сына Езуса Хрыста. Калі мы паглядзім таксама з кнігі быцця. Кніга быцця – гэта пра тое, што пісаў Маісей, дарагія браты і сёстры. Але мы прыгадаем таксама сёння пра той алтар, пахожы алтар, як вось у гэтым выпадку Маісей збудаваў алтар, так Ілья прарок калісьці збудаваў алтар. Збудаваў алтар Ілья прарок, каб таксама скласці ахвяру, дзе Пан Бог, і бачым тая малітва праз цэлы дзень, і наступіла ноч, і таксама ў Ільі наступіла ноч, і агонь
не толькі прыняў тую ахвяру, якая была складзена у Ільі на алтары, але таксама і ваду, якой была паліта гэтая ахвяра, і каменні алтара. Настолькі была гэта ахвяра прыемным Пану Богу, настолькі Бог паказвае на алтары свае Божыя, свае знакі. І нам толькі трэба адчыніць вочы, каб бачыць гэта ўсё. Можа, нашымі вачыма мы да канца ўсё не ўбачым, але як кажа святы Пётр, апостол, калі яго запыталі, калі было такое пытанне, калі ўсе вучні разыходзіліся, і пан Езус сказаў апосталам: можа, і вы хочаце адысці? А пан Езус сказаў, а святы Пётр сказаў: пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш словы жыцця вечнага. Ты маеш словы, да каго мы пойдзем? Нема нікога на гэтай зямлі, ты маеш словы жыцця вечнага. Выказванне святога апостола Петра, нездарма выказванне святога апостола Петра. Езус гаварыў яму: ты, Пётр, скала, на гэтай скале я будую касцёл мой, і брамы пякельныя яго не перамогуць. Мы можам гаварыць все, што хочам, што вось так, што там тоже гавораць пра Бога, як гавораць там. Усюды гавораць пра Бога, дарагія браты і сёстры. Многа дзе гавораць пра Бога, і ў мечеці гавораць пра Бога, ў сінагозе гавораць пра Бога, і буддісты гавораць пра Бога, усюды гавораць пра Бога. Але Христовы касцёл збудаваны на веры апостола Петра. Але бо так Христос сказаў. А мы верим Езусу Христу, бо не Бог сказаў, а Отец Небесный сказаў: слухайте, что Он вам кажа. Слухайте неодноразово. Поэтому, дорогие, мы постараемся так дбать трошечки про свою веру, клопотиться про свою веру. Так легко не хилиться до невядома чаго, а потом кажуць, невядома, чи будешь збавлены, чи не будешь збавлены. У большасці выпадкаў не, бо гібне вера, калі кідае веру каталіцкую чалавек. Гібне вера ў чалавека, і гэта мы бачым ясна і коротка, як бы там чалавек не хадзіў, але ад лепшага да горшага чалавек ідзе, ад лепшага да горшага. Поэтому нехай Христос Пан дасць нам сілу, дасць нам моц. Нехай тое воблака, якое атуліла калісьці апосталаў, атуліць таксама кожнага з нас сваёй ласкаю. Нехай пачуем у храме Божым, у касцёле, голас небеснага Айца, бо гэта храм Божы, бо гэта месца прабывання Бога, месца прабывання Езуса Христа, асаблівае месца. Мы павінны гэта усвядоміць сабе. Пачуем: тут сын мой умілаваны, яго слухайце. Матка Божа калісьці на вяселлі ў Кані Галілейскай, што сказала таксама падобныя словы да слугаў гаварыць: тое, што скажа Ён, чыніце. Тое, што скажа Ён, чыніце. Як бы яна, як чалавек, таксама нас натхняе пра тое, каб мы прыслухаліся к Езусу Христу. І бачым, хто яна была названа. Яна была поўная ласкі, бо на яе зышоў Дух Святы, поўная ласкі. Так кажа Святое Пісанне, Евангелие ад святога Лукі асаблівым чынам пра гэта нам гаворыць. Поўная ласкі. І яна, дзякуючы якой таксама святы Ян атрымаў паўнату Духа Святога і загаварыла святая Эльжбета: адкуль жа, што мне маці Пана майго прыходзіць да мяне. Благаслаўлёныя мяне будуць называць ад гэтай пары ўсе пакаленні. І мы бачым, тая благаслаўлёная, якую называлі усе пакаленні, завуць усе пакаленні, таксама скіроўвае нашу увагу на Езуса Христа, што скажа, чыніце. Нехай Пан Бог нам у гэтым усім благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога.
Да Бога, які своей любовью єднає усіх людей в одну сям'ю, узнесем покорные молитвы. Молимся за святый костел, каб ён у своим навучанні раскрываў перад усімі духовную вартость покаяння и устрымання. Тебе просим. Молимся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і молитвы принесли щодрый плён. Тебе просим. Молимся за християнов, якія перестали молиться, каб обновили свою духовную едность с Паном Богом. Тебе просим. Молимся за людей, якія живуть у нязгоде з уласным сумленнем, каб про сакрамент поєднання яны атрымалі унутренний спокой. Тебе просим. Молимся за померлых, яким найбольш патрэбныя наши молитвы, каб Пан одарыў іх своей милосердностью. Тебе просим. Нехай Пан Бог одарить лаской збавлення души терпячей очистцу. Тебе просим. Дякуем Богу за все атрыманыя ласки, просим благословления, дароў Духа Святого, опеки Найсвятейшей Панны Марии, заступництва слуги Божьего Отца Фабьяна для Илоны. Тебе просим. Просим Бога Всемогутного спаслать Духа Своего Святого на тых людей, от кого залежит спынение воинов. Тебе просим. Молимся за людей, несправедливо осудженных, несправедливо покараних. Нехай Христос даст им силу и моц у их терпению. Тебе просим. За всех наших ахверодавцев Божьей ласки и избавления, за все наши справы парафиальные, але так само за все наши семьи. Нехай Бог благословляя им у штоденности. Тебе просим. Молимся за нас тут присутных, каб мы умели выкарыстать гэты час Божьей ласки и у имкнению до христианской досконалости. Тебе просим. Почуй, Боже, наши молитвы, учини, каб мы, наполненные дарами Твоими дарами, служили Тебе с чистым сердцем праз Христа, Пана нашего. Амин. Сідайте. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже, щиро просим Тебе, нехай гэтая ахвяра очистить нас от провинов и осветить души и телы Твоих верных, каб мы могли годно удельничать у великодных святах праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору сердце. Возносим их до Палана. Подякуем Пану Богу нашему.
нашому. За правды годна гэта і справядліва, слушна і звагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. І он пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць зянне сваёй хвалы. Каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму за анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі склікаючы. Святый, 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 а Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословлю воды Той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего престя ухвалы.
Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсці, чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлен. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Гаврыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавым ацаваць у веры і ў любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбу гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваей адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутны ў єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дні нашия, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим, супокой с Тобою. Это поедание тела и крови Твоей.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тело Христа нехай заховає мені на життя вічне. Аминь. Гэта сын мой умілаваны, якого уподобав я, яго слухайце. Про серця лосі, двоє скрижані забуду ніколи, Божа, горький тобі причиняю я болю, большая, чим криш, большая, чим смерть, большая, чем грех, чем мой боль, я прошу, упокой мяне, огорни мяне, не покинь мяне, Езу мой. Шлях свой, полный упадков тебе я открою веру. Сможешь ты смыть их своею кровью тяжко. Буди стемнил свет за тобою, дай мне досталь напиться любовью твоею. Большая, чем криш, большая, чем смерть, большая, чем грех.
помолимся. Милосердный Ойче, принявший Наисвятейший сакрамент, дякуем за Тебе за Тое, что на земле нам даешь уделу житти небесным. Праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михале, обережи нас у змагань. Самообороною. Спокусал и пастор Слова Духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душа усмирюють по світі. Амен. Сядьте, коли ласка. Другі тиждень Великого посту. Святая імша у Стовпцах у понеділок о 18 годині, у аўторак о 9 годині раніцы, у сераду урачыстасць святого Юзафа, абранніка Найсвятейшай Панны Марыі. Вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы і павінны ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. У гэты дзень няма посту. Нема посту ў гэты дзень. Святая імша ў гэты дзень у Стовпцах у 9 гадзін і 18, у Новым Свержні у 18 гадзін. У чацвер святая імша ў 9 і ў 18, у пятніцу дарога крыжовая у 18 гадзін, а затым святая імша ў суботу 9:19, у нядзелю святая імша як заўсёды. Я хочу подякувати вам за ваші ахвяраванні на потреби костьола, як ми говоримо, на будову костьола. То есть есть у нас так два вида ахвяравання. Таца – это то, что мы собираем подчас святой мши, и таца переважно идет на все потребы, связанные с податками, связанные с комунальними послугами, зв'язане з узнагародженням тих, хто працює. А це, що тичить таці. А ті ахвяравання, які, як ми говоримо, на будову костьола, йдуть на ті справи, які ми робимо при костьолі. Зараз, які справи ми робимо, ну, ще не видать, звісно, це не так хутко робиться. Ми закупили дуб, древа, каб далей продовжити ось цей алтар, який буде вельми пригожий, скажу так, коли у нас атрымаецца так, як гэта дадасца гэта боку, буде изумительный алтар, вельми пригожий, коли яшчэ пойдзе ўсё, аби дожить. Это сам, я раз прыснил, то там было пригожа, понимаете. Вот. Там было пригожа. Вот, і інші справи там зв'язані, як я вже узгадав, органні вопроси будемо рішати теж. Ось гэта. І так само ідзе ось гэта ахвяраванне, хоч там буває часами зусім немного, так само на справи проектования каплицы, потому что мы повинны пройти праз проектование. И все же с этим связано. Это десятки тысяч белорусских рублей, не один десяток. Поэтому вы ведали, что на что идут гэтыя сродки. Я так само с моего боку прошу, каб дапамагали нам, здесь знаходжу, и ахвярадаўцаў прошу, каб дапамагали нам на гэтыя справы. Уважаемые, что тычыць реколлекций парафиальных, у нас реколлекции отбудутся 28, 29 и 30 сакавіка. Реколлекции будет вести брат Виталь Бандаронок, он францишканин, капуцин из Минска. Там есть у них дом законный, так, монастырь францишканский в Минску, на Малой Боровой, так называемый. Там вельми пригожий костел у них побудованный, да, таким хорошим стилем. Там молодец, ксёнз там вельми добре збудував костел. Пригожа. Реколекції починаються у нас 28-го, у 16:30. Буде виставлення Найсвятейшого Сакрамента, гімн до Духа Святого, літання, прочитаємо «Дай найдорожейшей крові Христа» молитви об бефітикації слуги Божого Отця Фабіяна, нашого небесного проборща, і адорація невеликая буде.
17:00 благословление и будет рахунок сумления. Рахунок сумления и далее магчымасць споведи. Далей будзе 18:00 крыжовы шлях і будзе пасля імшы таксама выстаўленне найсвяцейшага сакрамента і до 22 адарацыя. Я бы просил бы скористаться сакрамента споведи. Будут 3 святары, буду я, буду ксёндз Кирилл, и будет гэты брат, будем споведать. Это будет магчымасць, я просил бы, каб постарались, посповедались. Это уже 4-я неделя будет Великого посту. Далей, у суботу будет святая мша ў 9 гадзін раніцы. И тут будет 2 таких мерапрыемства. На 11:00 запрашаю ў касцёл навуку жанчын, асабліва з малітоўных групаў з легіёна Марыі, колаў ружанцовых, апостальства дапамогі душам чысцовым, валанцёраў з легіёна Марыі і Карытас. Я прашу, каб кіраўнікі груп адказныя за прысутнасць. Ну, хто хворы, можа удзельнічаць у гэтай навуцы по інтэрнэце, по ютубе. Калі ласка, я быў бы вельмі ўдзячны, каб пастараліся прыйсці на гэту навуку. Все жанчыны, хто жадае прыйсці, это будзе канкрэтна для жанчын. На 13:00 запрашаю ў касцёл мужчын з вышэй вымененых малітоўных групаў. Вось, таксама звяртаюся да мужчын, трэба скласці яшчэ адно ружанцовае кола пад патранатам святога Юзафа. Хто жадае ўдзельнічаць, падумайце, гэта не так складана, гэта трошачкі так чалавека дысцыплінізіруе да малітвы мужчыну. Поэтому я вельмі прашу, калі ласка, я вас прашу, благаславіўшы шматлікія дамы у нашай парафіі, калядныя наведванні, альбо мы наведванні душпастарскія болей правільна, я стараюся заўсёды паразмаўляць там пра стан рэлігійны сям'і. Ну, вельмі часта так, як чалавек неяк не адчувае, нават католікі там дзесьці там схаваўшыся сядзяць. Я ўжо не гавару пра тых, хто лічыць сябе праваслаўнымі. Я не говорю, што не праваслаўны, але хто лічыць сябе праваслаўнымі. Тоже так хаваюцца, стараюцца. Ну, а што там ксёндз прыйдзе, што ён там мне скажа, он мне заставіць. Я ж праваслаўны, то есть я іду ў пекла. Просто ў пекла. Вы можете говорить гэта, то есть он нікуды не ходзіць, он ні ў церкву не ходзіць, ні ў касцёл, у пекла ён собираецца ісці. Поэтому у мяне тут одно такое пытанне ў галаве, як вот так людзі рэагуюць на гэта спакойна, и потом еще, я ж дзяцей у церкві пахрысціла, яны ж не ходзяць нікуды, а чаму не навучыць? Ну што пахрысціць? Або свякроў заставіла пахрысціць, бо яны тайна завезлі пахрысціць. Помніце яшчэ адно, калі тайна хрысцілі дзяцей, калі бацька ці маці не ведаў, пытанне пра важнасці хросту гэтага дзіцяці. Чы хрост дзействительны? Бо хрост хрысціцца па веры дзяцей, бацькоў, а не па веры бацюшкі. Калі тата і мама не ведалі, што дзеці пахрышчаныя і не давалі згоду на гэта, тут пытанне вельмі такое даволі складанае. Павінна быць згода бацькоў на хрост дзіцяці, бо яны першыя адказныя у выхаванні дзіцяці. А калі вось такія пачынаюцца хавацца, там хрысціцца, это пытанне такое, як гэта можна хавацца, хрысціць. Як можа бабуля нейкая распаражацца дзяцьмі, сваімі унукамі? Не, распаражайся сваімі дзяцьмі, а не унукамі. То есть бабуля не можа распаражацца, ці дзядуля там, ці хто яшчэ. Хто б яны не былі нават, хай сабе бацюшкамі былі, ці хтосьці там яшчэ. Не могуць распаражаць, бацька, маці. Тут пытанне заўсёды. Это першае. Поэтому, слушайте, вот такое пытанне вельмі важное. Не ж хочуць усе ў пекла ісці. Так, не ж лёгка так гэта робіцца. Не ж лёгка так гэта робіцца, і так спакойна глядзім. Абы спакойна жылі. Вось і часта такое было. Яны ж спакойна, я не буду ўмешвацца ў іх рэлігійнае жыццё. Вот яны тут спакойна жывуць, хай спакойна жывуць, і мне гэта цешыць. Што яны спакойна жывуць, я ўжо рада, задавалёна, я памру, каб не ба. А што будзе? Христос жа сказаў ясна і коротка, я ж не прынёс вам супакой трошачкі, прынёс і меч,
То есть супярэчнасці і ў імя маё будуць. У імя маё будуць. Ну і што мы уцякаем ад гэтага, адракаемся ад гэтага. То есть такое пытанне. Знаете, что тут я чаму гавару гэта? Таму што нават у тых, вот, выдаецца, чалавек ходзіць да касцёла, а з той стараны, оказывается, глухі номер. Глухі номер. Поэтому папярэдце, калі ласка, другую сторону, хто ёсць мужа ці жонку, другую сторону, што слово быть, что я православным, это не значит, что ты с катапульта у рай попадешь одразу, у небо. С катапульта у пекло попадешь. Это больше вероятностей. Пролетишь мимо и кажут тебе это самое, за своего гультайства, просто гультайства, что ты не хочешь познать Бога, будучи похрещенным. Поэтому, калі ласка, я вас вельмі прашу, мне вельмі хацелася, каб троху разварушыць мужчын, веру мужчын. Гэта вельмі важна. Мужчыны, раз Ойче наш, 10 здровасць Марыя, гэта вас. Не ж так запрацаваныя, не ж так, калі жанчыне есть час помолиться, а так мужчына запрацаваны, што яму раз Ойче наш, 10 здровасць Марыя, нема часу помолиться. Я уже ставлю пытанне, так яны што рабы, так як на галерах працуюць, што нават это толькі так ружанец не могуць, только грабуць, як на галерах працуюць. Там такое пачуццё, што вось, или гэтыя галеры на телефоне толькі так. Тут. Бывае там з кім ты гаварыць, там яшчэ хто вам будуць гаварыць 2 часа. А раз Ойче наша, 10 здровасць Марыя, цяжка. Поэтому, калі ласка, я вас шчыра прашу, поднимем трошечки релігійнасць, бо молитва мужчыны вельмі важная. Паглядзіце, Христос выбраў апостолаў, мужчынаў, і он просто так, гэта было вельмі важна, што яны ўзносяць свае молитвы. Паглядзіце, тыя лідары рэлігійныя заўсёды былі мужчыны у старым запавеце. Герольды молитвы былі вялікай молитвы. Молитва вельмі важная мужчыны. Калі мужчына моліцца за сваю сям'ю, ён моліцца за сваю сям'ю. Понимаете, гэта жанчына моліцца так, аддана, шчыра, але мужчына, калі моліцца, то дзеці безагаворачна ходзяць у касцёл. Безагаворачна, нават не пытаюцца, што трэба ці не трэба. Прабачце, што так трошачкі звярнуў увагу, але гэта было так. Поэтому я бы попросил яшчэ одно кола Ружанцова і скажу, на гэтым не скончыцца. На гэтым не скончыцца. Пакуль усе ў ружанцы не будуць, сніцца буду. Так, у 15:00 у суботу будзе выстаўлены Найсвяцейшы сакрамент, памолімся вяночак да Божай міласэрнасці, літанію, будзе магчымасць паспавядацца, дарацца ў цішыні. Паважаны, я бачу вялікую ласку Божую ад адарацыі Найсвяцейшага сакрамента, асабліва ў чацвер. Бачу вялікую Божую ласку ў гэтым накірунку, пагэтаму заахвочваю вось да святую гадзіну, пагэтаму заахвочваю вас вельмі прашу на святую гадзіну ў чацвер. Калі можаце, дома даруйце Найсвяцейшы сакрамент, дома так станьце на малітву, прыйдзіце ў касцёл хоць на гадзінку, на працягу Вялікага посту, гэта Божая ласка. У 18:00 Фацімскі ружанец, у 19:00 святая імша з агульнай навукай, у 22 будзе выстаўленне і будзе магчымасць паспавядацца. Нядзеля 30-го святая імша ў 11 з агульнай навукай. Дальше 13:00 святая імша з агульнай навукай Новым Свержні. У 17:00 будзе магчымасць, з 17:00 у нядзелю будзе магчымасць паспавядацца таксама, і будзем спавядаць на працягу кожнай імшы перад імшою. Святая імша з агульнай навукай 18:00 і заканчэнне рэкалекцыі. Вось такія, можа, хоць невялічкія такія рэкалекцыі для парафіі, гэта было б вельмі добра. Я яшчэ хачу узгадаць, што 5 красавіка арганізоўваецца чарговая паездка ў Буцлаў. З намі едуць парафіяне з Налібок, Дзераўной, Хатавы, Цеснавой. Запісацца можна ў ларку. Валанцёры парафіяльнай суполкі Карытас прапануюць нашым парафіянам паўдзельнічаць у велікоднай акцыі.
Таксама на будучую нядзелю, 23 сакавіка, сродкі, якія будзем сабіраць у парафіі, і пойдуць на рэлігійную місію Добрачыннае каталіцкае таварыства «Карытас» канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. У калідоры стаіць скарбонка з гэтай сімволікай для вашых ахвяраванняў. Можа, калі хто раней кіне там у скарбонку, калі ласка. Хорошо. К 25 сакавіка звеставанне Пана, гэты дзень духоўнага усынаўлення зачатага дзіцяці. Каля скарбонкі там ёсць абразкі гэтыя, да, усынаўлення, можна ўзяць гэтыя абразкі. І ў ларку ёсць новы часопіс «Аве Марыя», апошні нумар, калі ласка, дыялог. Часопіс «Наша вера», купляем каталіцкую прэсу, каталіцкі, поэтому гэта вельмі важна. Вось гэта такія асноўныя, дарагія браты і сёстры, асноўныя аб'явы нам на гэты тыдзень. Нехай Боженька благаслаўляе, сцеражэ кожнага у кожную хвіліну. Прыніце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. Адры ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекою дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь.